Ныркі беларусаў у абмен на скутер ды Егіпет. У сённяшнім выданні мы раскажам пра справу чорных трансплантолагаў. У Барысаве маладзёны гулялі вожыкам у футбол, а Кіркораў перапужаўся беспілотнікаў і пабег у бамбасховішча. І увага, Белтэлекам заклікаў тэрмінова адлучаць ад сеткі роутары і тэлевізійныя прыстаўкі. Заўтра ж Беларусь накрые шквалісты вецер і моцныя залевы. З вас падабайкі і каментары. Мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Учора на 12-м кіламетры трасы Р-58 кіроўца каршэрингавага «Фольксвагена» не справіўся з кіраваннем і з'ехаў у кювет. Сведкамі гэтага здарэння сталіся работнікі АМАПу. Сам кіроўца патлумачыў, што машыну раптоўна занесла, нібы на лёдзе. Газета Міністэрства ўнутраных справаў на стражы пахвалілася, што работнікі АМАПу аператыўна дасталі пацярпелага з пашкоджанага салону, надалі яму першую дапамогу і кантралявалі ягоны стан да прыезду медыкаў. Як то кажуць, хоць нейкая карысць ад гэтага АМАПу. А сёння раніцу ў рэчыцкім раёне здарылася лабавое сутыкненне са смяротным вынікам. На 100-м кіламетры трасы М10 48-гадовы кіроўца ВАЗа паводле папярэдняй інфармацыі вылецеў на сустрэчную паласу і ўрэзаўся ў Мерседес Спрынтер. У выніку магутнага удару 67-гадовая жанчына, пасажырка легкавушкі, загінула на месцы яшчэ да прыезду медыкаў. Кіроўцу ВАЗа з цяжкімі траўмамі шпіталізавалі. На месцы трагедыі працуюць работнікі ДАІ, ратавальнікі і следча-аператыўная група, якія высвятляюць усе абставіны здарэння. Мінздароўя Беларусі скарэктавала пералік медычных супрацьпаказанняў для кіравання транспартам. Галоўнае новаўвядзенне – цяжарнасць цалкам выключылі са спісу абмежаванняў. Істотна паслабілі патрабаванні і для пацыентаў з сэрцава-судзеннымі захворваннямі. Пасля інфаркту міякарда без цяжкіх ускладненняў за стырно дазволена сесці ўжо праз 3 месяцы замест 6. Акрамя таго, спрошчаны доступ атрымалі асобы з кардыястымулятарамі, а таксама людзі з ампутацыямі, якія выкарыстоўваюць пратэзы ці адаптаваны транспарт. Змена правілаў закранула і сферу наркалогіі. Пасля зняцця з дыспансернага ўліку і пры захаванні псіхічнага здароўя сесці за стырно дазволяць з умову штогадовага медагляду. Як патлумачылі ў ведамстве, новаўвядзенне мусіць дапамагчы людзям хутчэй вяртацца да паўнавартаснага жыцця і прафесійнай дзейнасці. Нядобрая якасць ушчылення, парушэння рэцэптуры і укладвання асфальту, кепскае надвор'е. У інстытуце Белдар НДІ назвалі асноўныя памылкі пры дарожных працах у Беларусі. Паводле спецыялістаў, сярод галоўных парушэнняў прывоз астылай сумясі, няправільны падбор складнікаў на заводзе і праца падчас ападкаў. Пішыце ў каментарах, ці задавальняе вас стан беларускіх дарог. Ужо 1 верасня пасля маштабнай рэканструкцыі адчыніць дзверы 15-ы корпус БНТУ, культавы менскі карабель каля метро Барысаўскі тракт. Найбуйнейшы корпус універсітэту захаваў свой пазнавальны сілуэт, але ўнутры атрымаў сучасную начынку, новыя лабараторыі і архітэктурную падсветку. Сюды вернуцца адразу 4 факультэты. Цікава, што гэты футурыстычны будынак даўно стаўся адной з візітовак сталіцы. Як згадваў Станіслаў Шушкевіч, Білу і Гілары Клінтанам падчас іхнага візіту ў Менск больш за ўсё спадабаўся менавіта гэты архітэктурны аб'ект. Цырымонія развітання з палітыкам Александрам Міленкевічам, які пайшоў з жыцця 11 жніўня, адбудзецца ў Варшаве ў суботу 22 жніўня. А 10-й гадзіне труна з целам спачылага будзе выстаўленая ў архікатэдры святога Яна Хрысціцеля. Ва ўсіх ахвочых будзе магчымасць развітацца. А 12-й там жа ў архікатэдры распачнецца пахавальная святая імша. Пахаванне адбудзецца а 15-й гадзіне на вайсковых могілках Павонскі. Да ўдзелу ў развітанні запрашаюцца ўсе, хто хацеў бы ўшанаваць памяць Александра Міленкевіча. Палітык пайшоў з жыцця 11 жніўня. Яму было 79 гадоў. Напрыканцы 2025 года Міленкевіч перанёс аперацыю, пасля чаго доўга змагаўся з наступствамі інфекцыі. Запаленне лёгкіх, інфекцыя кішэчніка і зноў запаленне лёгкіх. Лячэнне заняло месяцы. Спачатку аддзяленне неўралогіі, потым у рэабілітацыі, пасля ў спецыялізаваным лячэбна-рэабілітацыйным цэнтры. Александр Міленкевіч – адна з найярчэйшых фігур сучаснай беларускай палітыкі і грамадскага руху. У Барысаве міліцыя затрымала 2 мясцовых жыхароў ва ўзросце 18 і 19 гадоў, якія жорстка здзекваліся з вожыка і здымалі гэта на відэа. Падчас начной прагулкі хлопцы знайшлі калючага звярка і пачалі штурхаць яго нагамі, быццам футбольны мяч. Усё, што адбывалася, яны суправаджалі нецэнзурнай лаянкаю і смехам, а пасля выклалі ролік у інтэрнэт дзеля хайпу.
Міліцыя хутка пачала правяранне і высветліла асобы юнакоў. Напалоханым хуліганам давялося прасіць прабачэння ўжо на міліцэйскую камеру. Міліцыя Менскай вобласці заявіла, што дзеянням затрыманых будзе дадзеная найбольш жорсткая прававая ацэнка. Ім пагражае адміністрацыйная або крымінальная адказнасць. Шокавыя падрабязнасці справы міжнароднага сіндыкату чорных трансплантолагаў. Сярод ахвяраў 6 беларусаў, якія добраахвотна пагадзіліся прадаць свае органы. У Маскве судзяць 42-гадовага Барыса Вольфмана, якога вінавацяць у гандлі людзьмі і арганізацыі падпольных медычных аперацыяў. Сіндыкат шукаў донараў праз інтэрнэт, а аперацыі праводзілі ў клініках Косава, Эквадору і Кіева. Багатыя кліенты плацілі за перасадку до 150 тысяч долараў, а донарам абяцалі копейкі і часта проста ашуквалі. Беларускі след у справе дзівіць сваёй абсурднасцю. 3 нашых суайчыннікаў аддалі органы не ад жахлівай галечы, а каб уцячы ад руціны. Адзін з іх прадаў нырку, каб купіць скутер і ноутбук, другі, каб згуляць вяселле і з'ездзіць у Егіпет. Яшчэ некалькіх беларусаў проста не паспелі вывезці за мяжу. Агульны даход жудаснага бізнесу перавысіў 40 мільёнаў долараў. Вольфману, які цынічна называе свае дзеянні медычным турызмам, пагражае да 15 гадоў калоніі. У расійскім Сочы так званаму каралю расійскай эстрады і гарачаму прыхільніку Пуціна Філіпу Кіркораву давялося адкласці свой канцэрт і бегчы ў бамбасховішча. Прычыною стала атака ўкраінскіх беспілотнікаў на вайсковыя аб'екты ў горадзе. Перапалоханы пуцініст запісаў слёзны відэазварот, дзе жаліўся, што паводле правілаў бяспекі гледачоў проста не маглі ўпусціць у залу. У выніку шоу давялося адкласці на 2 гадзіны. Замест сцэны Кіркораў мусіў размаўляць з перапалоханымі гледачамі ў бамбасховішчы. Сёння Верховная Рада Украины 312 галасамі зацвердзіла Яўгена Хмару на пасаду міністра абароны. Каб узначаліць ведомства згодна з законам, баявы генерал і былы выконваючы абавязкаў кіраўніка СБУ звольніўся з вайсковай службы і склаў прысягу як цывільная асоба. У сваім выступе Хмара заявіў, што яго галоўны прыярытэт захавання жыццяў вайскоўцаў і развіццё тэхналогіяў. Каментуючы пытанне мабілізацыі, новы кіраўнік падкрэсліў, патрэбны комплексны падыход ад годнага стаўлення, якаснага абсталявання і вышкалу ваяроў да выразнага супольнага бачання вайны разам з генеральным штабам. Маладыя хакеісты, якіх рыхтуе салігорскі шахцёр, запісалі відэазварот да міністра спорту з заклікам захаваць клуб. Паводле іх, рашэнне сёння можа залежыць ад аднаго рошчырку пяра. Мы не просім многага, мы проста хочам гуляць, кажуць хакеісты, якія займаюцца спортам з самага дзяцінства і плануюць звязаць з ім жыццё. Апошнія гады салігорскі спорт усё часцей сутыкаецца з праблемамі. У 2025-м футбольны шахцёр быў афіцыйна прызнаны банкрутам. Улетку 2026 года працэдуру банкрутства распачаў створаны раней баскетбольны клуб «Шахтёр». Цяпер на мяжы закрыцця апынуўся і юніёрскі хакейны клуб «Гарняк». Беларуская тэнісістка Арына Сабаленка хутка і ўпэўнена выйшла ў 1/8 фіналу турніру серыі WTA 1000 у Сінцынэці. Для перамогі над кітаянкай Уан Сінь Юй першай ракетцы свету спатрэбілася менш за гадзіну, усяго 55 хвілінаў. Сустрэча скончылася з лікам 6-1, 6-3, што дазволіла беларусцы ўжо 45 раз у кар'еры прабіцца ў 1/8 фіналу на турнірах гэтай катэгорыі. Наступную суперніцу Арыны будзе прадстаўніца Чэхіі Сара Бэйлік. Двубой адбудзецца а палове на 4-ю ночы паводле беларускага часу 20 жніўня. У чацвер 20 жніўня надвор'е ў Беларусі вызначаць актыўныя атмасферныя франты з заходняй Еўропы. На большай частцы тэрыторыі краіны пройдуць кароткачасовыя дажджы, а ў асобных мясцінах чакаюцца моцныя залевы і навальніцы. Заходні вецер будзе ўзмацняцца парывамі да 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы складзе ад 9 до 16 градусаў, а ў дзень пацяплее да 19-26. У сувязі з гэтым Белтэлекам нагадаў, што падчас навальніцы лепш вылучаць з разетак і адлучаць ад сеткі роутары і тэлевізійныя прыстаўкі, каб пазбегчы паломкі тэхнікі ад скачкоў напругі. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе, пабачымся.